Прэзідэнт Ірану Масуд Пезешкіян з візітам у Менску. На сёння запланаваная ягоная сустрэча з Лукашэнкам. Кіраўнік Ірану прыбыў у беларускую сталіцу напярэдадні ўвечары. Як паведамляе прэсавая служба Лукашэнкі, на двухбаковай сустрэчы плануюць абмеркаваць супрацу нашай краіны і Ірану ў гандлі, інвестыцыях, навуцы і адукацыі, узаемадзеяння краінаў у міжнародных структурах і пытанні міжнароднай бяспекі. Візіт Пезешкіяна адбываецца на фоне актывізацыі беларуска-амерыканскіх кантактаў і адначасова напружаных стасункаў афіцыйнага Тэхерану з ЗША, якія падтрымалі ізраільскую ваенную аперацыю супраць Ірану. Афіцыйны Менск гатовы правесці сустрэчу Владзіміра Пуціна і Владзіміра Зеленскага на тэрыторыі нашай краіны. Пра гэта ў інтэрв'ю выданню «Ведамасці» заявіла прэс-сакратарка Лукашэнкі Наталя Эйсманд. Беларусь на ролю пасярэдніка не напрошвалася і не напрошваецца. Але калі трэба для міру ў нашай братэрскай рэспубліцы, мы любую сустрэчу арганізаваць гатовыя і правядзем усё на найвышэйшым узроўні. Але гэтую тэму прэзідэнт Беларусі з амерыканскім калегам не абмяркоўвалі. Заява прэс-сакратаркі Лукашэнкі прагучала на тле навінаў пра магчымае месца сустрэчы Пуціна і Зеленскага, якую анансаваў Дональд Трамп 18 жніўня. Адна з краінаў, дзе могуць прайсці перамовы, Вугоршчына. Пра гэта агенцтву Reuters паведаміла крыніца ў адміністрацыі прэзідэнта ЗША. Прэзідэнт Францыі Эмануэль Макрон у інтэрв'ю тэлеканалу LCI прапанаваў для перамоваў Жэневу. У сваю чаргу ўлады Швейцарыі заявілі, што дадуць Владзіміру Пуціну імунітэт ад пераследу міжнародным крымінальным судом на сваёй тэрыторыі. Украіна не зможа далучыцца да НАТО і вярнуць Крым, а на яе зямлю не ступяць амерыканскія салдаты. Пра гэта ў тэлефонным інтэрв'ю тэлеканалу Fox News паведаміў Дональд Трамп. Паводле яго, Владзімір Зеленскі павінен прадэманстраваць гнуткасць на перамовах. Таксама Трамп распавёў, у чым яго запэўніў расійскі бок. Я сказаў ім, што мы арганізуем сустрэчу з прэзідэнтам Зеленскім і вы з ім сустрэнецеся. А пасля гэтай сустрэчы, калі ўсё пойдзе добра, я сустрэнуся з ім і мы ўсё ўладкуем. Для танка патрэбныя двое, у іх павінны быць нейкія дачыненні. Інакш мы проста марнуем шмат часу. Я не хачу гэтым займацца, я проста хачу скончыць з гэтым. Дональд Трамп дадаў, што Украіна – гэта буфер паміж Расіяй і Еўропай, таму галоўную ролю ў гарантыях бяспекі павінны адыграць еўрапейскія дзяржавы. У сваю чаргу ЗША могуць забяспечыць каардынацыю ці падтрыманне ў паветры. Пра гэта заявіла прэс-сакратар Белага дому Крэлэн Лівіт. Міністэрства замежных спраў Беларусі скасавала жывую чаргу на афармленне апастылю на дакументы. Сённяшняга дня трапіць на працэдуру можна толькі праз папярэдні запіс, заўважылі журналісты парталу devbuy.io. У ведамстве такую захаду тлумачаць вялікай колькасцю зваротаў. Аднак незразумела, як такія змены змогуць развязаць праблему. Запісацца на падачу дакументаў праз інтэрнэт ці па тэлефоне не атрымаецца, толькі праз журнал у галоўным консульскім управленні МЗС на сталічнай вуліцы Карла Маркса, 37. Запіс будзе праводзіцца цягам 1 гадзіны кожны працоўны дзень, акрамя серады. Дзённы ліміт заявак 50 асобаў альбо 120 дакументаў. Заняць чаргу зможа кожны, а вось падаваць дакументы абавязаны ці іх уладальнік, ці асоба з аформленай у Беларусі даверанасцю. Павышаны попыт на апастыль узнік на фоне інфармацыі, што дзяржаўныя інстытуцыі ў Польшы больш не будуць прымаць ад беларусаў дакументы з савецкага ўзору. У берасці чарга легкавікоў на выезд у Польшу дасягнула новага антырэкорду. Сённяшнюю раніцу больш за 4600 аўтамабіляў чакалі, каб трапіць у еўразвяз. Час чакання цяпер перавышае 7 дзён, а новыя аўты, што зарэгістраваліся ў электроннай чарзе, могуць прачакаць праходу мяжы больш за 10 дзён. Мой калега Сцяпан Кубік з Белсат.eu прааналізаваў становішча на памежным пункце Берасця-Тэрэспаль. Многія падарожнікі ўпэўненыя, шукаць вінаватых сярод польскіх памежнікаў не выпадае. Тыя працуюць у звычайным рытме. Асноўная праблема са сведчанняў турыстаў – так званыя прыярытэтнікі. Аўтамабілі выкліканыя ў пункт пропуску без чаргі, напрыклад, з дзецьмі да 3 гадоў ці інвалідамі першай групы. У тэлеграм-чатах паведамляюць, што мінуць мяжу з такімі асобамі ў сваім аўце можа каштаваць да 500 еўраў. Што да аўтобусаў, то іх у чарзе больш за 100. Тым часам чэргі на мяжы Беларусі з Літвою і Латвіяй значна менш. У некаторых пунктах пропуску рух транспарту нават прыпыніўся праз наладжванне праграмнага забеспячэння. Час збіраць збожа. Пракуратура Ганцавіцкага раёну выявіла факт нядбайнасці ў адным з мясцовых прадпрыемстваў. Падставаю ж для праверкі стаў ролік у сацыяльных сетках яшчэ на пачатку жніўня. На кадрах мужчына збірае ў пакет рассыпанае на аўтадарозе збожа.
Паводле пракурораў, прычынаю інцыдэнту стала тое, што кіроўца цяжкавіка пры перавозцы неналежна замацаваў барты кузаву. Яго прыцягнулі да адміністратыўнай адказнасці. Мужчына таксама кампенсаваў 200 рублёў шкоды. Іншых вінаватых будуць выяўляць чыноўнікі райвыканкаму. Трагічнае дарожнае здарэнне ў горадні. На вуліцы Айчынай ад сутыкнення з легкавіком загінуў матацыкліст. 35-гадовая кіроўца «Пежо» выязджала на асноўную дарогу з жылой зоны, калі ў ейны аўтамабіль на вялікай хуткасці ўляцеў матацыкл «Кавасакі». Ад атрыманых траўмаў 31-гадовы матацыкліст загінуў на месцы. Цяпер ДАІ высвятляе, хто з удзельнікаў ДТЗ парушыў правілы праезду скрыжавання. Конь з гістарычнага парку Сула ў Стапцоўскім раёне стаў аб'ектам спрэчак у інтэрнэце. Беларуска апублікавала ў сацыяльных сетках відэа конкі з гэтага парку і абурылася жорсткім абыходжаннем жывёлінай. Публікацыя сабрала каля 500 каментароў. Паводле аўтаркі, конь цэлы дзень цягае цяжкі вагончык з людзьмі без перапынку. У каментарах знайшліся тыя, хто пагадзіўся з жанчынаю. Іншыя ж заступіліся за Сулу, маўляў, там добра абыходзяцца жывёлінамі. Адміністрацыя самога парку ў каментары выданню .by таксама абараняла гэтую пазіцыю. Там, між іншага, заявілі, што пасля некалькіх гадзінаў працы каней адпраўляюць на выгул у полі, а конка дзейнічае толькі 2-3 дні на тыдзень і каля 5 месяцаў на год, у залежнасці ад надвор'я. Які чыннік замінае турызму ў Беларусі? Паводле Лукашэнкі, гэта прусакі ў гатэлях. Таму на нарадзе з шальцамі ўраду ён загадаў вырашыць пытанне з насякомымі. І тады, маўляў, турысты паедуць у нашу краіну. Што ж насамрэч трэба рабіць у Беларусі для развіцця турызму, патлумачыў у эфіры студыі «Белсат» былы бізнесовец у гэтай галіне Юрась Міляшкевіч. Насамрэч, больш прыватнай ініцыятывы, больш свабоды ў гэтай эканамічнай актыўнасці, яно б дала нам той вынік, які мы ўсе чакалі б для нашай краіны, каб азёрны край быў не проста на словах і на закліках і рэчоўках улады, але непасрэдна стаўся бы рэальнасцю для такіх цудоўных беларускіх гарадоў, дзе можа квітнець турыстыка. Ну, напрыклад, як той же самы Мядзел, ці тыя курортныя гарады, якія знаходзяцца на беларускім паазер'і, і дзе зараз развіваецца турыстыка толькі загадамі і пануканнямі з Менска. Вось. А пры гэтым прыватная ініцыятыва там яна заўжды пад кантролем і больш абмяжоўваецца уладамі, чым стымулюецца і падтрымліваецца. І яшчэ пра айчынны турызм. Жанчына хацела расслабіцца і адпачыць у санаторыі «Беларусачка» пад Менскам. Заплаціўшы 800 рублёў за 2 дні, яна атрымала брудную ваду ў джакузі і сапсаваныя нервы. Пра свае прыгоды яна распавяла ў тык-току. Глядзім разам. Вот такая вот красота. Я на следующее утро, то есть сегодня, в субботу, 16 августа, иду в регистратуру, требую книгу жалоб, чтобы сообщить о том, что в самом дорогущем номере происходит такое, на что мне говорят, что сегодня выходной, администрации нету на местах, книга жалоб хранится где-то там в сейфе, и мне ее не могут предоставить, что является правонарушением. В Беларуси, о чем я тоже говорю, мне отвечают: хорошо, пишите заявление, я пишу заявление, и мне в ответ на бумажке пишут, что мы не предоставим, приезжайте в понедельник, пятницу. У меня спа-уикенд, как я сказала, то есть это выходные, это 2 ночи, и мне предлагают тратить свое время на следующей неделе, чтобы приехать и указать на такой вопиющий вообще косяк, который здесь существует. Также хочу обратить внимание Республиканского центра по оздоровлению и санаторно-курортному лечению населения Республики Беларусь, что в санатории «Белорусочка» практикуется отказ в выдаче книги жалоб гражданам по причине того, что якобы в субботу-воскресенье администрации нет на месте и нет никакой возможности эту книгу получить. Можаце ўявіць сабе магніцік з выяваю не Лондану ці Парыжу, а роднага дому, што вы пакінулі ў Беларусі. А мастачка Надзя Саяпіна зробіць такі сувенір адмыслова для вас. Як ствараюцца настальгічныя магніцікі, можна даведацца ў праграме «Раніца з Белсатам», якую знойдзеце на YouTube-канале «Белсат Лайв». А кароткае відэа глядзіце ў нашым інстаграме, ды цяпер у эфіры. Я іх рабіла по фотаздымках мігрантаў і мігрантак з Беларусі і Украіны, якія я збірала для іншай часткі праекта, для відэапрацы. І там яны паказваліся. І вось я так пачала маляваць па гэтых фотаздымках першыя магніты. І калі выклала іх у соцсеткі, стала зразумела, што людзі хацелі б іх набыць, хацелі б, каб іх месцы былі у іх новым месцы, з імі побач. Я заўважыла, што часам людзі звяртаюцца, калі быццам адчулі нейкую новую цяжкасць і страту, звязаную з тым, што яны не могуць вярнуцца, і таму гэта яшчэ мацней для іх патрэба захаваць, замацаваць неяк гэты ўспамін.
Больш поўная інфармацыйная карціна дня ўвечаром у эфіры аб'ектыву і студыі Белсат. Я ж з вами развітваюся, заклікаю падпісвацца на соцсеткі Белсату і да актыўнасці пад нашым выпускам у Ютубе. Але не забывайцеся на лічбавую бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.